Спявае Беларусь сёння на Барысаўшчыне разам з белазорамі. Прывітанне, кажам прывітанне. Якая песня зможа падняць настрой пры любых абставінах? Пра цябе, чараўніца, урачыстую песню пяём. Ці любы тутэйшы жыхар мае шанец стаць спеваком? У калектыў мы запрашаем усіх, хто можа пець, пісаць. Як трапляюць песні ў рэпертуар? І ці можа аўтарская песня стаць па-сапраўднаму народнай? А вось наша Людмила Івановна Валасевіч, таленавітая мясцовая паэтэса. Яна складае вельмі цудоўныя вершы. А таксама ўжо традыцыйна ў праграме Александр Крамко будзе здзіўляць чарговымі сведкамі пра нацыянальныя беларускія інструменты. На гэты раз нас чакаюць ударныя і шумавыя інструменты. Это збруя кольская. На шыю надзявалі, як коль скакаў. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Вітаем усіх, хто любіць не толькі слухаць, як гучаць нашы беларускія песні, але і спявае іх разам з намі, разам з добрай кампаніяй і з усёй Беларусю. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Спявае Беларусь», і мы рады будзем пазнаёміць вас з новым калектывам і заспяваць разам з імі самыя лепшыя, самыя прыгожыя песні. А лепшыя яны таму, што яны нашы, беларускія. Мяне зовут Ларыса Мятлеўская, і сёння мы знаходзімся ў вёсцы Зембін, што ў Барысаўскім раёне Мінскай вобласці. Я Сергей Выскварка. І сустракайце, калі ласка, народнае, аматарскае, музычна-паэтычнае аб'яднанне «Белазоры». Няхай наша сустрэча сёння таксама добрай будзе. Ад шчырага сэрца і шчодрай беларускай душы вас вітае народнае, аматарскае, музычна-паэтычнае аб'яднанне «Белазоры» Зембінскага цэнтра культуры. А мы з таго самага краю, зямля, дзе паданні хавае, наш край старажытны, як казка. Да нас просім вас, калі ласка. З пяшчотай мы вас сустракаем і наш каравай уручаем. Дзякуй вам шчыра за такое цудоўнае прывітанне музычнае. А яшчэ хацелася б з вамі пазнаёміцца бліжэй. Раскажыце, калі ласка, у якім годзе ўтварыўся ваш калектыў, хто ім кіруе? Кіруе ім. Это наша Валянціна Беладоўская, яна стаяла ў аснове, калі гэта ствараўся калектыў. Ну, а зараз кіраўнік наша Глушаніна Ірына Івановна. Ну, вядома, песні розныя, а адкуль узялося ж такое «Белазоры»? Гэта легенда, даражэнькія калісьці, вось тут у мясцовасці. Жыў такі чалавек, Белазор яго звалі. Ну, тады ж ведаеце, якія імёны былі. І ў яго была прыгажуня жонка. І вось ён гэтай жонцы
Такія вось песні спяваў, голас яго гучаў, і нарадзілася ў яго шмат дзетак, дачушкі, сыночкі. І калі заспявае сям'я Белазораў, то ўсё наваколле гэта чула. З той пары вось і пайшла такая вось тут жыць. Людзі таленавітыя, душой чыстыя. Вось ім нам даспадобы Белазоры, гэта нешта чыстае, душэўнае. Вось мы і такія песні стараемся у сваім калектыве спяваць, каб яны да кожнага душы дайшлі, каб яны сеялі светлае, добрае, прыгожае. Значит, вы дети, нащадки того самого Белозора. Усе тут вось такія. Вельмі цікава вот на вас глядзець, і назва такая ваша цікавая. Ведаеце, а вось чаму вы менавіта музычна-паэтычнае аб'яднанне? Не нейкі там калектыў, а вось так незвычайна. А вы ведаеце, што ў нас складаюць вершы удзельнікі? Ну, шмат асабліва любяць гумарыстычныя, лірычныя, патрыятычныя. Ну і вядома ж, у творчым тандэме наша Валянціна Белановская музыку піша да кожнага. І вось у нас аўтарскія песні. І асабліва вот зараз мы любім вельмі сваю спадчыну. Тыя лугі, палі, усё навокал, з чаго нас знаходзіцца. Бо жывём мы на зямлі, дзе чыстыя крыніцы, дзе ў палях рамонкі, у жыце васількі. Ніколі не згубіць нам родныя старонкі. Усе мы беларусы, усе мы землякі. І вось гэта песня наша аўтарская, спадчына. Народнае аматарскае музычна-паэтычнае аб'яднанне «Белазоры» было створана ў 1996 годзе пры Зембінскім доме культуры. Заснавальнікамі калектыва з'яўляліся таленавітыя асобы: зембінскі паэт Яўген Прадзядовіч і самадзейны кампазітар Валянціна Белановская. Ганаровае званне «Народны» атрымалі ў 2002 годзе. Сёння «Белазоры» – гэта суполка, якая яднае некалькі дзесяткаў творцаў-актывістаў, якія рэалізуюць сябе ў розных накірунках. Адзін з асноўных – захаванне беларускай народнай песні.
Скажите, калі ласка, а вось вы спяваеце заўсёды ў такім складзе? Ці вас бывае больш, менш? У нашем объединении занимается 16 человек. Кто-то летопись, у нас летопись, собирают летопись родного краю, кто-то пишет верши, паданні. Ну, а гэта состав, які спявае. Гэта ёсць наш состав. Наша Любоў Шыбалка, яна і спявае, яна і добрая гаспадыня, яна і рукадзельніца, яна ўсё можа. Две сёстры Драздович, Марына і Ірына. Яны тоже таксама заўжды разам з намі. Сёстры таксама Тетяна Лазоўская і Святлана Мяжонная. Гэта салісткі нашы, як вы ўжо бачыце. Гэта наша паэтэса. Паэтэса нашага аб'яднання. Яна едзе кіраўнік секцыі самадзейных паэтаў Людміла Валасевіч. Валянціна Белановская, гэта наша самадзейны кампазітар. Кампазітар наш, яна таксама піша музыку да нашых песен. У нас заўжды мы спяваем песні найбольш нашы аўтарскія. Ну, таксама ў нашым рэпертуары ёсць і беларускія народныя песні. Гэта так прыемна, у вас такое ўсё асаблівае, і асабліва, калі на гэтай зямлі нараджаюцца песні, тут жа іх і спяваюцца, тым болей так сёстры, от вам бы яшчэ ў калектыў братоў. А скажыце, ці часта змяняецца состав калектыва? Ну, состав коллектива зараз не изменяется. Но старейшины выбыли уже с коллектива. У коллектив мы запрашаем усіх жадающих, кто может петь, писать. А вот хотелось бы доведаться, вы такие пригожие, особливые такие. Может быть, какая-нибудь есть песня, которую вы лечили визиткой своего коллектива? То про родную вёску, там, где мы живем, працуем, где растут наши детки. И эта песня называется «Зембинград». Мы заўсёды бы марили, ну что это вёска Зембин? И называли количество давно, и 20 год, и 30 Зембинград. Нават на шильде при уезде с Борисова написали. Так. Вы эту песню зараз послухайте. Это автор и композитор этой песни.
Сучасны аграгарадок Зембін Барысаўскага района Мінскай вобласці адно з найстарэйшых паселішчаў Барысаўшчыны. Першая згадка пра яго ў пісьмовых крыніцах адносіцца да 1526 года. Шмат чаго цікавага. Гэта і старажытны касцёл, які ахоўваецца дзяржавай нашай. Ну, ён малі ўжо руіны, бо вельмі спадабаўся для таго, каб здымаць тут кіно. Царква наша Архангела Михаіла таксама была, у руінах стаяла, але і аднавілі. Ганарацца жыхары Зембіна не толькі прыгажосцю роднага краю і сваёй гісторыяй, але і сваімі славутымі землякамі. Тут, можна сказаць, жа нарадзілася, жылі мастачкі вядомай французскай Надзея Лежэ-Хадасевіч. Яна сюды прыязджала, тут бацькі жылі, і цётачкі ейныя, і сястра. І яна тут была, цікава тое, я вось бачыла, яна прыязджала сюды ў школку, і прыязджаў з ёй Канстанцін Сіманаў. Але самае цікавае і прыемнае, што заслугоўваюць добрых слоў і простыя людзі Зембіна. Людзі працавітыя, руплівыя, цікавыя. Стараліся ў кожнай недзе садок пасадзіць, кветачкі, каб вёска зіхацела, каб вёска спявала, каб хацелася жыць. Вы ведаеце, я вось гэту песню пачула, калі па маладосці вучылася ў музычным вучылішчы на маладзечніцкай зямлі. Яна так мне запала ў душу, што калі мы раіліся з калектывам і падбіралі рэпертуар, вось тады я і ўспомніла пра яе. Тож вядома, гэта пра маці, якая не дачакалася свайго любімая дзіцятка, сыночка. І заўсёды гэта песня будзе з намі. І на кожнае свята, асабліва на Дзень перамогі, на іншае, мы спяваем гэту песню, бо яна для душы. А скажыце ўвогуле, як трапляюць песні ў ваш рэпертуар? А вось наша Людміла Івановна Валасевіч, таленавітая мясцовая паэтэса, яна складае вельмі цудоўныя вершы, якія спадабаюцца нашым удзельнікам. І тады з'яўляецца мелодыя, і тады я пішу музыку, і ў нас такім чынам паяўляецца песня.
Вы ведаеце, вот такое прыгожае месца, дзе мы зараз знаходзімся, і хацелася б яшчэ пачуць якую-нибудь такую ж прыгожую песню, як гэтае месца. Ой, ёсць песня «Васильковая краіна» про нашу родную зямельку беларускую. Дякую вам. Такая прыгожая песня, такі тэкст. Ведаеце, мне здаецца, што сённяшняя перадача будзе пад дэвізам ні адной знаёмай песні. Усе песні для нашых гледачоў, як і для нас, усе нейкія новыя, незвычайныя. І вы ж называецеся музычна-паэтычнае аб'яднанне. Мне так хацелася б пачуць нейкія вершы, ну, каб яны яшчэ не сталі песняй. Ой, вы ведаеце, вось такі верш, мы ж тут жывём вакол лясы, лугі, крынічкі чыстыя. І вось такі верш. Лес родны, лес мілы, грибочки, маліны, густыя яліны, ты, Божы, нам дар, птушыныя спевы, як нашы напевы, зямлі беларускай наш бор уладар. Вось гэткія вось у нас вершы з'явіўся ў калектыве, а пасля мы падумалі, написали яшчэ один верш, які называецца «Нап'юся вадзіцы». І вось Валянціна Белановская ўжо і музыку зрабіла на яе. І зараз мы запрашаем гэтую песню за душэўную паслух. Сегодня
ведаеце, сапраўды песня здольная падняць настрой любому. Але вось мне здаецца, што яшчэ найбольш так яскрава і добра гэта робяць вашы музыканты. Яны у вас усе прафесіяналы? Вядома, ні адно мерапрыемства, ні адзін канцэрт не пройдзе без нашых музыкантаў. Яны у нас все прафесіяналы. Напрыклад, вот, Юрась Трушин, барабан, ударные. О! Так, далее Виталий Термов, баян. Ну, сыграйте, что уже. Ирина Смолина, цимбалы. И Ганна Загор. Ганна Загорская, скрипка. Вельмі Сціплыя, сціплыя музыканты. да. Так, дрын-дрын-дрын, і все. А чаго А так не распыляцца? соло якое-нибудь. Ой, раптам мы адкрыем новы талент, яркі для ўсёй Беларусі. Ну, а чаму б і не? Ну, яны вырашылі так, яны хочуць быць акампаніруючай групай, а не саліруючай. Отак. Может, сыграете, что нам наши музыканты? Браво! Скажите, а хапае вам вось гэтага склада інструментаў? Ці вы б хацелі, может быть, дадаць яшчэ які-небудзь інструмент у ваш оркестр? Ну, мы бы были не прочь, да, быть какие-нибудь шумовые инструменты. Ага. И мы стремимся к этому. Да, Але ж і сапраўды шумавыя інструменты, барабан і іншыя, яны, як на мой погляд, вельмі яскрава адлюстроўваюць любую песню. У любой песні патрэбна, каб хто-небудзь трошачкі пабарабаніў. Ударныя і шумавыя інструменты займаюць вельмі важнае месца ў народнай песні. І вось пра тое нам зараз распавядзе Александр Крамко. Добрый день, паважаныя сябры. Сёння трошки пашумім. Мелодыі не будзе. Але без гэтых інструментаў і тоже і музыкі не было. І не было б таго каларыту, і не было б таго вяселля, каб не было гэтых ударных шумавых інструментаў. Бачыце, пачаў з чаго? Як яны называліся? Правильно, кляшчоткі. Это была дзіцячая забава. І раней рабілі, каб дзяцей забаўляць хоць нечымсё. Можа, яны не такія вялікія, можа, яны не такія громкія былі, але дзеці забаўляліся вось гэтымі кляшчоткамі. А яшчэ я вам хачу, ведаеце, расказаць пра кляшчотку, трашчотку трошкі другого напрамку. Вось яна у меня в руках. Это трашчотка-вертушка называется. Звычайна ў музыцы і зараз, як пішуць для яе, і раней у танцах, гэта ўжо як фінальны, кульмінацыйны момант нейкі быў уже. Калі ўжо патанцавалі і ўсё, і выходзіць уже, як кажуць, на коду, уже агульнае вяселле, але тут яшчэ вось. І гэта дабаўляла настрою. Вось інструмент, які і прафесійны, это и в симфоничных,
и эстрадных оркестров. Все его ведают. Это ж бубен. Ну, гэта інструмент вядомы ўсім ведаюць, але ёсць на гэтым інструменце майстры, якія граюць з калатушкай. Я не валодаю гэтым прыёмам, а калі яны ў руцэ трымаюць калатушку, калі гэтай калатушкай б'юць, тады гэтыя званочкі яны не граюць і атрымоўваюцца як два інструменты, як будто ў барабан б'е, а потым і разам з гэтымі звончыкамі. Вельмі ёсць прафесійныя выканаўцы на гэтых бубнах. Яны і падкідаюць, і круцяць, і вакол сябе, і розныя прыёмы і трэмала робяць, так што цудоўны інструмент. Але ведаеце, што сярод гэтых інструментаў ёсць як бубен, як барабан, барабан з талеркамі, вы ж ведаеце такі, як вугольнік. Але выкарыстоўваліся тыя прадметы быту, абіходу, якія ў асяроддзі, якому жывуць людзі. Вось, напрыклад, гэты інструмент называецца шархуды. Пазналі? Гэта збруя конская. На шыю надзявалі, як конь скакаў. Але шархуды не адразу на коней чаплялі. Вы ведаеце, гэта было прыстасаванне, гэта недзе ў 11 стагоддзі яшчэ. Гэта дзяўчаты, у косы ўпляталі, але гэтыя маленькія бронзавыя бубенчыкі. І яны і гук издавали, и было упрыгоживание дзяўчат. А гэта потым уже, асабліва як на вяселлі, упрыгожвалі гэтых коней, все, і абавязкова провады зімы, і все, шархады выкарыстоўваліся. І у цяперашняй музыкі, чаму ж і не, цудоўнае гучанне. Вось я вам яшчэ хочу сказаць, раней не было электрычнасці. Чым бялізну гладзілі? Правильно. Это называўся валак, на які белізна накручвалася. А ось гэта качалак. І вось на стале ось гэтако шоргалі па бялью, яно качалася і выроўнівалася. І вось якое вяселле ў хаце, ці свята. Ну гэта стаіць на відным месцы, валак і качалак. Гарманіст грае, ці скрипач, ці цымбаліст. А госці там, кому-то мало таго, што ён танцуе, ён хватае валак і качалак, яшчэ ў рытм дапамагае таму гарманісту. Ну, зараз это зрабілі і ў аркестрах, і ў ансамблях, як ударны інструмент. А хто-то браў лыжкі, раней жа драўлянымі лыжкамі елі. Бачце, яны розныя гукі здаюць. А калі паставіць іх многа гэтых чыгункоў, дык можна і мелодыю зайграць на іх. Але гэта ўсё перакачавала са двароў, з хат на сцэны. Таму што каб паказаць побыт нашых беларусаў. Што бачыў, то схапіў і дапамагае гарманісту, скрипачу, цымбалісту. І надта ж вельмі добра атрымлівалася. Святочок,
песня про милога. А вы скажите мне, калі ласка, вы шмат гастралюете, концертов даете, ездите паўсюдна, на репетиции ходите часто. А як ваши милые ставятся до вашей такой дейности? Дома сидять, дзяцей глядять, гаспадарку, а калі трэба, ды, конечно, там зробяць Вот мужики. так. Ну что ж, браво им! Ну, конечно. Кажуть, що за добрим мужем і гусиня господиня, правда? А в даденому випадку за добрим мужем жанчина-артистка. По гастролях. А видите, там у песни такие были текст, вот, каб інші не ходили, каб не чаровали. Видите, вот на вёсцы же есть такие женщины, которые умеют нечто там зрабіць, причаровать и наоборот отсушить. Не соленую рыбку дают. Ага. Ёсць, але не заўсёды чаруюць на хлопца, а ён на другую глядзіць. Бывае і такое. І у нас і вот ёсць такая песня «Зашапчы мне, бабулечка». Калі дзяўчаты, калісьці вот суседка хадзіла да адной такой шаптухі і прычаравала, жывуць ужо, мабыць, 50 гадоў уместе. О, а я так само ведаю такие словы. Шапату, шапату, лихо твоему животу. Коли Бог поможет, то и я помогу. Ага. Помогай вам Бог спевать песню. Зашепчи мне, бабулечка, больно стыдно роду. Не ходи вы там кулечкой, любый мой помогу. Зёлок дай, зашепчи мне, я забудуся сном. Залечи, залечи мне, святоянским вином. Зёлок дай, зашепчи мне, я забудуся сном. Залечи, залечи меня святоянским вином. Залечи моё сердцейко от девочек рядом. Чуешь, милая, бьется я у души приготов. Приворотною травкою под конец напои, каб я более не плакала у самотном гаи. Зашепчи на часиночку, ці ж кохання віной, що не є посяжиночці, та не є любиной. Золок дай, зашепчи мене, я забудуся сном. Залечи, залечи мене святоянським вином. Золок дай, зашепчи мене, я забудуся сном. Залечи, залечи мене святоянським вином. Залечи, залечи мене святоянським вином. Эх, покаштовать до того вина святоянского. Да. Видите, от узгадалося купалі Святояна, там каляди, інші святи. А як ви їх святкуєте? Не у клубі, а от так от, колективом, може, збираєтеся калі. Собравшийся у хаті, може, у сяброўкі якое свято, ці што? Были у нас такие выпадки, что мы, да, ходили до своих сябровок у гости и отзначали там святы. Ну, более всего, это мы идем коли родины. Ну, а завсёды мы так собираемся, отзначаем дни рождения, другие какие-нибудь святы у нашем коллективе, у нашем центре культуры. Вот, спеваем, читаем, веселимся за чашкой гарбаты. Я так хотела сказать, раз ўжо вы адзначалі радзіны, то значыцца гэта ўжо будзе кандыдат у ваш клуб, новы член будзе расці. Будем на гэта надеяться. Вельми приємно, так вот на вас глядишь. Видите, вы сказали, что только тут у вас 2 пары сестер, а вот за вот целый день здається, что все як сестры. Вот
Ну, може, не сестри, може, хтось ці мама. Ой, тещи, тетки, свекрухи, усіх хто що хочеш. Тут у характеру цілий букет. Це правда. І таке приємне, так пригоже з вами. Вот таки хочеться, каб ще нечто душевненьке таке почути. Каб не тільки ми, і каб наші глядачі разом з нами і з вами заспівали. Ой, у полі криниця, ой, у полі криниця, ой, у полі криниця, криниця, там холодна водиця. Ой, у полі криниця, криниця, там холодна водиця. Ой, у полі падуко, ой, у полі падуко, ой, у полі падуко, падуко стоїть без казако. Ой, у полі падуко, падуко стоїть без казако. Ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, хистає, хлопець йому питає. Ой, дівчина, чия ж ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ти не вийдеш гуляти. Ой, дівчина, чия ти? Ти не вийдеш гуляти. Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, як не вийдеш, вийду я. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватися навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватися навчена. Ой, у полі криниця, ой, у полі криниця, ой, у полі криниця, криниця, там холодна водиця. Ой, у полі криниця, криниця, там холодна водиця. Ой, дороженькі, сонце няўмольна коціцца за горизонт. Нават не верце, што толькі была раніца, мы сустрэліся, і раптам ужо трэба расставацца. Але што зрабіць? Нас чакаюць новыя таленавітыя калектывы. І мы павінны збірацца ў дарогу. Але хочацца сказаць вам, што вы цудоўныя. Мы жадаем вам здароўя моцнага, творчага натхнення, удзячных гледачоў і слухачоў. І жадаем яшчэ сустрэцца зноў. Конечно, с такими прыгажунями так легко за песнями пролетел гэты день. И ведаеце что? Я думаю, что до гэтага коллектива мы прилетим яшчэ раз. Бо яны ж пишуць песни. Яны ж тут нараджаюцца гэтыя песни, напэўна, як на рабіне гронкі. То наступным разом приедем, так сказать, по новые песни. Будете нас чакать? Будем. І подякувати хочемо вас, і пожадати. Жадаємо вам, сябри, ад вечора до ранку. Ще цілий світлий день цудовного життя. Дивились, каб на сонце, ті зорочку заранку, не ведали, каб гора і родних забиття. Я ще жадаємо вам багаття і здоров'я. А песні так співать, каб чула наваколь. І гадаваць дзяцей пад чыстым, мірным небам і сустракаць гасцей духмяным, смачным хлебам. Соловьиным над речкой прозрыстой звенит
А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вами, але зусім хутка мы сустрэнемся зноў. Мы абавязкова працягнем знаёміць вас з новымі таленавітымі фальклорнымі калектывамі і з задавальненнем будзем спяваць нашы народныя песні. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!